Рух маладзёжных атрадаў – структура, створаная БРСМ пры падтрымцы сілавых ведомстваў. На выставе спецтэхнікі іх супрацоўнікі прадставілі ўвазе ўдзельнікаў аснашчэнне выратавальнікаў, міліцыі і атрадаў. Для юных памочнікаў удзел у сумесных мерапрыемствах не проста хобі, а свядомы выбар будучай прафесіі. Я с детства мечтаю поступить в МВД, и сейчас получилась такая возможность, что я могу вступить в МОП. Ну, это мой, получается, как первый шаг к началу своему пути. 18 новабранцаў сёння афіцыйна далучыліся да маладзёжнага руху і атрымалі пасведчанні. Таксама адзначылі тых, хто паспеў ужо праявіць сябе. Лепшыя байцы атрымалі граматы і падзякі. Все начинается с малого. Сейчас они, так сказать, оберегают порядок непосредственно на своих округах, районах. А дальше уже, я думаю, мы этих ребят увидим и в структурных органах, безусловно, уже на более высоком уровне. И я уверен и знаю об этом, что и МЧС, и РОВД, и ОСВОД, они уже присматривают этих ребят для себя, они их видят и, безусловно, агитируют и профориентируют на то, чтобы эти ребята пополнили их ряды. У Гомельскай вобласці зараз дзейнічае 76 атрадаў, якія аб'ядноўваюць больш за 1200 юнакоў і дзяўчат. Усе раёны вобласці забяспечаны такой маладзёжнай падтрымкай у ахове правапарадку.